Прывітанне, з вами Михаил і гэта лекцыі практычна сацыятэхніка. Сёння мы пагутарым пра вельмі важную такую з'яву, якая адбываецца ў розных супольнасцях, на розных этапах і асабліва пры тым працэсе, калі мяняецца адно пакаленне на другое, да? Калі прыходзяць новыя людзі, ёсць нейкія ўжо бывалыя людзі, і вось тады пачынаецца гісторыя, што у адной частцы ёсць вельмі шмат нейкага досведа, нейкіх агульных перажытых з'яваў, а другія зусім новыя, не абцяжараны гэтым досведам, да? Але нейкім чынам яны хочуць, ці яны ўжо самавызначылі сябе ў супольнасці. Вось сёння мы пагутарым, як можна зменшыць гэтыя бар'еры, калі людзі маюць розны досвед і розны лёс, але сустрэліся ў супольнасці. Паехалі. Ось я буду карыстацца сваім канспектам невялікім, вось ён так выглядае, але ён мне вельмі дапаможа. Так, значыць, што самае асноўнае, да, у гэтай з'яве? Тое, што вы у гэтай лекцыі ўжо маглі праслухаць, што ёсць сувязі ў супольнасці, што ёсць слабыя сувязі, што ёсць моцныя сувязі, што такое гэта інтэнсіўнасць сувязі і што ёсць супольнасць. Насамрэч, супольнасць гэта група людзей, і гэта не вельмі дакладна, да, супольнасць гэта ёсць сувязі, да, нейкай групы людзей, аб'яднаных да нейкай мэты ці для нейкага стыля жыцця. Вось, і таму сувязі ляжаць у цэнтры. Вось, і калі прыходзяць два розных чалавекі ў нейкую суполку, яны аб'яднаны чымсьці, да, чым яны аб'яднаны, вось, і мы памятаем, што мэта, да, вось мэта ці нейкая місія, ці нейкая візія, ці стыль жыцця, яны ствараюць вось гэту еднасць. Але гэта еднасць у супольнасці насамрэч слабая, да, вось я маю на ўвазе, што яна стварае слабую сувязь, да, аднанакіраваную сувязь. Вы чытаеце, ці дзесьці бачыце, ці вам хтосьці распавядае, напрыклад, мэту, да, вы ўспрымаеце, да, гэта моя мэта, я хачу быць у гэтай камандзе, я хачу быць часткай. Вось вы гатовы, вы самавызначаеце сваю ролю, я буду рабіць гэта, да, кажыце мне, што рабіць, і пачынаюць дзейнічаць. Вось, але гэта вельмі слабая сувязь, таму што яна аднанакіравана, да. Ад мэты ідзе вось сігнал да вас, і вы трыгерыце. Вядома, можа быць яшчэ нейкія людзі, якія вам спадабаліся, але таксама вам яны спадабаліся. І яшчэ не факт, што вы ім спадабаецеся, да. Таму вось гэта факт таго, што неабходна пабудаваць моцныя сувязі, гэта вось і адказ на пытанне, як зменшыць розніцу ў досведзе і розных лёсах, да? І пра што гэта будзе будавацца? Гэта насамрэч будзе будавацца праз практыку, да? Праз практыку чаго зараз я вам распавяду, да? Перш за ўсё гэта будзе дзеянне, да? Ось дзеянне я маю на ўвазе транслятар, да? Транслятар гэта форма, праз якую іншыя людзі, не удзельнікі супольнасці, бачаць супольнасці, да? Гэта форма дзейнасці. Напрыклад, там правядзенне нейкага фестывалю, да? Ці там стварэнне, не ведаю, нейкіх роботаў, да? Ось роботы гэта па сутнасці форма, праз якую можа праяўляцца дзейнасць, там, не ведаю, калектыва юных тэхнікаў, да? Ці фестываля, там, роварнага фестываля, да? Роварная супольнасць становіцца бачная вось іншым праз свой фестываль, да? Праз свой прайд, вось гэту дэманстрацыю сябе, да? Ось. І ў гэтым плане, калі удзельнікі з досведам і без досведа трапляюць у гэту аднолькавую сітуацыю, да, у сітуацыі супольнасці, яны перажываюць агульны такой мікра-лёс, да, ось сумеснае жыццё. Яно такое невялікае, можа адзін дзень, можа некалькі дзень, а можа некалькі гадзін, да, і такім чынам у іх змяншаецца вось гэта колькасць шэрахаватасцяў, да. Другі элемент практыкі гэта руціна. Ось я распавядаў пра руціну, што яна значыць у жыцці супольнасці. Дык вось руціна гэта па сутнасці такая паводзінавая культура, да? Гэта як мы паводзім сябе кожны дзень, як паводзяць, напрыклад, ядравікі, удзельнікі ядра супольнасці штодзённа, да? І, як правіла, новыя удзельнікі, якія прыйшлі, яны бачаць. І калі гэта прымальна, яны нейкім чынам перахопліваюць гэту руціну, да? Руцінныя паводзіны, шаблоны і пачынаюць паводзіць сябе гэтаксама, да? Яны пераймаюць звычкі па сутнасці. Вось гэта наступны такой гуманітарная тэхналогія, якая дае супольнасці
зменшыць вось гэту шурахаватасць паміж рознымі лёсамі і досведамі. Наступныя каштоўнасці. Тут, канешне, больш складаная гісторыя, таму што яна патрабуе такой вялікай перажывання нейкіх сумесных з'яў. Вядома, каштоўнасці супольнасць практыкуе штодзённа. Гэта не нешта такое вельмі абстрактнае. Да? Супольнасць, напрыклад, яна ладзіць, супольнасць стварае нейкую кніжку, да, і далучае удзельнікаў, напрыклад, Вікіпедыі стварыць вось нейкі там дапаможнік, да? Вось удзельнічае шмат людзей, і вось шмат людзей гэта як, да? Гэта значыць, для вось гэтай невялічкай групы цікава, як стварыць, да? Вось і праз як, праз адказ на пытанне як, якім чынам раскрываюцца каштоўнасці. Дык вось, гэты пытанне неабходна прагаворваць, да? І калі два розных удзельніка іх прагаворваюць, яны таксама пачынаюць сінхранізавацца на ўзроўні каштоўнасцяў, таму што, як правіла, каштоўнасці гэта тое, што вельмі моцна зашыта ў нашу сацыялізацыю, выхаванне, тое, што мы атрымалі там, не ведаю, са школы, ад сям'і, з вуліцы, ці з удзелу ў іншых супольнасцяў. Мы ведаем, што супольнасці ўсюды, да? Супольнасці знаходзяцца ўсюды, і мы удзельнічаем адначасова ў шматлікіх супольнасцяў, да? Вось і каштоўнасці, да? Таму мы прыходзім у супольнасць, у якой свае каштоўнасці, мы пачынаем з імі сутыкацца і прыцірацца. Вось, праз што? Праз дзеянні, праз руціну, праз інтэлектуальнае ўспрыняццё. Да? Гэта вельмі важны кампанент — размаўляць супольнасць. Вось, і нарэшце самы такой цікавы метад, цікавы падыход — гэта гісторыі. Але гісторыі — гэта па сутнасці адлюстраванне вашай практыкі, руціны і нейкіх сітуацый. Да? Вось, адлюстраванне гэтых сітуацый, практыкі, рутыны у калектыўнай размове з фіксацыяй на нейкім носьбіце, а пасля паўтарэння стварае вось гэту еднасць. Да? Я быў часткай гэтай гісторыі, я удзельнічаў там разам з такімі людзьмі. І вось калі гэта узнікае, у людзей таксама ствараецца еднасць, нават калі яны пасварацца праз нейкі час. Вось гэта было што? Гэта быў мой расповед пра значыць, як сінхранізаваць удзельніка з розным досведам. І ёсць яшчэ адзін такая кампанента, пра якую я не ўзгадаў. Гэта веды. Вось насамрэч веды маюць цікавую з'яву. Яны маюць такое доўгае дзеянне. Да? Калі мы перадаем у супольнасці веды ад больш вопытных к менш вопытным, падаецца, што мы можам зрабіць? Перадаць веды. Але веды так не працуюць. Яны утвараюць вось гэтыя слабыя сувязі, як і мэты. Яны могуць спрацаваць праз год, праз 2, праз 10, а могуць не спрацаваць наогул. Вось таму веды могуць быць толькі такім дадаткам, які ствараюць слабыя, доўгія вось гэтыя сувязі. І, дарэчы, цікава, што сінхранізацыя ніколі не адбываецца хутка. Гэта такі працяглы доўгі працэс. Таму слабыя сувязі, гэта размовы пра мэту і перадача ведаў, гэта вельмі неабходна, таму што слабыя сувязі захоўваюць энергію. Да? Калі мы размаўляем пра моцныя сувязі, гэта інтэнсіўны абмен. І гэты інтэнсіўны абмен можа выжыгаць, да, удзельнікаў. Вось калі гэта вельмі хутка адбылося, сінхранізацыі не будзе. Да? Сінхранізацыя патрабуе доўгіх дыстанцый. Таму ігнараваць слабыя сувязі ў гэтай гісторыі нельга. Вось, на гэтым усё. Працягнем у наступнай лекцыі.